Як дзяржава дыскрымінуе транслюдзей праз бюракратыю? Праблема юрыдычнага прызнання застаецца адной з галоўных для трансперсон у Беларусі. Дазвол на змену гендернага маркера ў дакументах выдаецца выключна паводле рашэння спецыялізаванай дзяржаўнай камісіі. Яна збіраецца ў мінскім РНПЦ псіхічнага здароўя ўсяго 2 разы на год. Праца камісіі застаецца непразрыстай. Крытэрыі ацэнкі заяў афіцыйна не раскрываюцца, прынятыя рашэнні не тлумачацца, а механізм іх абскарджання адсутнічае. 10 чэрвеня адбылося першае сёлета пасяджэнне камісіі па транспераходзе. Паводле словаў удзельніц, сам працэс праходзіў вельмі хутка і хаатычна. Пытанні сыпаліся адно за адным, людзей перабівалі, а на адказ давалася ўсяго некалькі секунд. Станоўчыя рашэнні атрымалі менш за палову заяўніц. У апошнія гады найбольшая колькасць адмоваў фіксуецца менавіта пры змене дакументаў. Неадпаведнасць знешнасці гендернаму маркеру ў дакументах прыводзіць да цяжкасцяў пры атрыманні дзяржаўных і іншых паслуг, а таксама стварае перашкоды пры працаўладкаванні. Аднак адмова ў юрыдычным прызнанні гэта не проста бюракратычная праблема. Паводле беларускага заканадаўства без дазволу на змену дакументаў трансперсоны не могуць прэтэндаваць на медыцынскі праход, гарманальную тэрапію і хірургічныя аперацыі. Гэта значыць, што адмова на першым этапе фактычна блакуе чалавеку доступ да ўсёй далейшай працэдуры.